Ty najwyższej sławy godzien, Panie, nie moje mierzą moc Twoja i mudroсть, и прославлять Тебе я прагну, Божа, хоть сам несу себе и грех, и слабость. Ты наполняешь радостью и счастьем Тых, кто Тебе уславляет несмяротным. Ты нас створил, каб до себе приблизить, бо всё добро земли перевышаешь. Да поможи шукать Тебе неспытомно, знайти нарешті у вині признаться, бо буде серце наше у непокої, покуль в Тобі не знойде odpoczynок. Усемогутний, Боже неспостижний, усіх створенняв Ти один мета. Хай таємниці Тройці найсвятішай хвала і сьогодні буде і всю вічність. Хай таємниці Тройці найсвятішай хвала і сьогодні і всю вічність буде. Серцем покорним з місця святого наші молитви взносим до Бога з любов'ю щирой, душою удячной перед Христовой, ах, вірою збавчой. З любов'ю щирой, душою удячной перед Христовой, ах, вірою збавчой. Віру живую ли, Боже, у серці Духа Святого дай Твоїм дітям, край нашей семьи дари спокоем, каб зберегли мы все, что святое. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пане, успомни про заповед свой, и николи не забывай про житье убогих Твоих. Устань, Пане, оборони справу свою и выслухай просьбы тых, кто шукае Тебе. Гэтымі словамі молитвы Святого Писания пачинаем святую мшу, падчас якой збираемся каля алтара Пана, каб заносіць наша супольная молитва и просьбы, якія ляжаць у нашым сэрцы. Спадзяёмся на Божую дапамогу, на Божую ласку. А асабліва будзем маліцца падчас імшы у інтэнцыях падзяка Айцу Нябеснаму і Маці Божай за пражытыя 55 гадоў сумеснага жыцця з просьбай аб далейшае
на далейшыя гады Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай, моцнага здароўя для сям'і Леакадзіі і Браніслава Кавалеўскіх, для іх дзяцей, унукаў і для праўнука. Каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашыя правіны. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, навучаныя Духом Святым, мы осмеливаемся называть Цябе Айцом нашим. Узмацни ў наших сэрцах дух Твайго сыноўства, каб мы маглі атрымаць абяцаную спадчыну праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єдності Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Ізахіеля. Пан скеравав до мене слово, кажучи: «Сине чоловічий, ти живеш сярод збунтованого дома. Яны мають вочі, каб бачать, але не бачать. Мають вуші, каб чуть, але не чують. Бо гэта збунтований дом. Таму ты, сині чоловічий, подрихтуй собі речі для вигнання і днем отправляйся в вигнання на вачах іхніх. Калі ты пойдзеш в вигнання со свайго дома у іншае месца на вачах іхній, тады можа убачыць, што яны збунтаваны дом. І днем на вачах іхніх вынесе рэчы свае, нібы рэчы вигнанніка, а сам увечэры выйдзе перад імі, як выходзяць вигнаннікі. На вачах іхніх праламай сябе дзірку у сцяне і выйдзе праз яе. У іх на вачах возьми рэчы на плечы і пацёмкам вынесі іх. Заслані твар свой, каб не бачыць землі. Бо я учиніў цябе знакам для дома Ізраіля. Тады я зрабіў, як было загадана, у дзень вынес рэчы свае, быццам рэчы вигнанніка, а ўвечэры праламаў сябе рукою дзірку ў сцяне і пацёмкам вынес у іх на вачах рэчы свае, паклаўшы на плечы. Раніцаю Пан скіраваў да мяне словы, кажучы: «Сыне чалавечы, ці не пытаўся у цябе дом Ізраіля, збунтаваны дом, што
ты робіш? Адкажы ім, так кажа Пан Бог. Гэта прадказанне датычыць кіраўніка у Ізраілеме і ўсяго дома Ізраіля, які знаходзіцца там. Скажы, я знак для вас. Як рабіў я, так і будзе і з вамі. Яны пойдуць у выгнанне і палон, а кіраўнік, які сярод іх, пацёмкам, панясе на плечах рэчы і выйдзе. Яму праламае дзірку ў сцяне, каб можна было яму прайсці праз яе. Ён заслоніць твар свой, каб не бачыць вачамі зямлі. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Не забывайте про справы Пана, не забывайте про справы Пана. Яны выпрабоўвалі, паўставалі супраць найвышэйшага Бога і не захоўвалі ягоных сведчанняў, адступаліся і здраджвалі, як іхнія бацькі, падводзілі, як ненадзейны лук. Не забывайте про справы Пана. Засмучалі яго сваімі узвышамі, ідоламі сваімі абуджалі яго зайздрасць. Бог пачуў і запалаў гневам, і цалкам адкінуў Ізраэль. Не забывайте про справы Пана. Аддаў сваю моц у няволю і веліч сваю у рукі ворага. Аддаў пад меч свой народ і разгневаўся на спадчыну сваю. Не забывайте про справы Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Покажи слузе твайму святло свайго аблічча і навучы мяне тваім пастановам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час Пётр падышоў да Езуса і сказаў яму: «Пане, калі мой брат будзе грашыць супраць мяне, колькі разоў я павінен прабачаць яму? Ці аж 7 разоў?» Езус адказвае яму: «Не кажу табе, што аж 7 разоў, але аж 77 разоў». Таму валадарства нябеснае падобнае да караля, які хацеў разлічыцца са сваімі слугамі. Калі ён пачаў разлічвацца, прывялі да яго аднаго, які вінен быў яму 10 000 талентаў. Паколькі той не меў чым заплаціць, то гаспадар загадаў прадаць яго і жонку, і дзяцей, і ўсё, што ён меў, і заплаціць. Тады, упаўшы, слуга кланяўся перад ім і казаў: «Будзь великадушны да мяне, і ўсё аддам табе».
Гаспадар, злітаваўшыся над гэтым слугою, адпусціў яго і дараваў яму доўг. А калі гэты слуга выйшаў, знайшоў аднаго з сабратоў сваіх, які вінен быў яму 100 дынараў, і, схапіўшы яго, душыў, кажучы: «Аддай мне, што вінен». Тады сабрат яго упаў да ног ягоных і маліў яго, кажучы: «Будзь великадушны да мяне, і аддам табе». Але той не захацеў, а пайшоў і пасадзіў яго ў вязніцу, пакуль не аддасць доўгу. Сабраты яго, убачыўшы, што здарылася, засмуціліся і, пайшоўшы, расказалі гаспадару свайму ўсё, што сталася. Тады гаспадар ягоны паклікаў яго і сказаў: «Нягодны слуга, увесь твой доўг я дараваў табе, таму што ты папрасіў мяне. Ці ж не належала і табе змілавацца над сабратам тваім, як і я змілаваўся над табою?» І, разгневаўшыся, гаспадар ягоны аддаў яго мучыцелям, пакуль не верне яму усяго доўгу. Так і Отец мой нябесны зробіць вам, калі кожны з вас ад сэрца вашага не даруе брату свайму». Сказаўшы гэтыя словы, Езус пакінуў Галілею і прыбыў у межы Юдэі на другі бок Ярдану. Гэта слова Пана. Прысядзьце, калі ласка, на хвілінку. Паводле яўрэйскіх традыцый чалавек мог дараваць правіны толькі 3 разы. Толькі Бог мог дараваць 4 разы вінавайцу. І, слухаючы сённяшняга Євангелія, можна, напэўна, для Пятра сажалець, шкадаваць яго, бо, ставячы пытанне Езусу, колькі разоў я магу дараваць, напэўна, у жыцці Пятра былі моманты. Ён гатовы слухаць тое, што ў тваім сэрцы. Хоча зразумець і прыняць гэты боль. Колькі разоў мне дараваць, аж 7 разоў? Пытаючыся пра гэту лічбу, Пётр думаў, што гэта заўсёды. Езус адказвае: не толькі 7 разоў, але 77 разоў. Не толькі заўсёды, але наогул заўсёды. Гэтымі словамі Езус кажа, што толькі Бог мае права асуджэння і выносіць гэты, як быццам, пакаранне, рабіць вывад. Ён, напэўна, задаволіць мяне, што няма нічога на свеце, што чалавек не мог бы дараваць. І каб пацвердзіць гэтыя словы, Езус апавядае прыпавесць пра 2 слугаў, якія былі даўжнікамі караля. Адзін са слугаў быў вінен 10 000 талентаў, другі 100 дынарыяў. 100 дынарыяў – гэта заробак некваліфікаванага чалавека за 100 дзён працы. Гэта прыблізна каля 3 месяцаў працы. 10 000 талентаў. Гэта 60 мільёнаў дынарыяў. Каб мы маглі зразумець, бо, слухаючы гэтыя лічбы, можа, да канца не разумеем. Гэта 60 мільёнаў талентаў.
І каб вярнуць такі доўг, гэта немагчыма. Пан Езус спецыяльна увелічвае гэтую лічбу. Бо каб вярнуць гэты доўг, трэба працаваць, выбрасьце сабе, прыблізна больш ніж 163 383 гады. Такі доўг не можа чалавек, каб і хацеў вярнуць, а тым больш узяць на сябе такі доўг. І параўноўваючы гэтыя лічбы, гэты доўг, пан Езус хоча нам нагадаць, прыпомніць, наколькі мы вінныя перад Богам Айцом, наколькі Ён больш міласэрны і поўнай любові ў сваім айцоўскім сэрцы, што Ён нашмат больш даруе нам, а мы не можам часам дараваць дробнай рэчы нашым братам, хто побач нас. І трымаем у сабе гэтую злосць, абіду. Таксама трэба памятаць, так, Бог даруе. Адзін са слугаў упаў на калені і просіць: «Злітуйся нада мной». Колькі разоў мы, стоячы на каленях пры канфесіянале падчас сакраменту, паяднання, споведзі, просім: «Божа, даруй мне. Даруй мне мае правіны, мае грахі, я знову упаў. Я знову заграшыў перад табою». Калі гэта шчырая споведь, і заўсёды там мы чуем: «Дарую табе». Наколькі мы ўдзячныя Богу, наколькі мы разумеем, якою цадою мы там атрымліваем прабачэнне. Паглядзім на крыж. Цаною ахвяры Хрыста. Ягонаю крывёю мы там абмытыя. І за гэтую цану крыві Хрыста, Сына Божага, Бог Айцец заўсёды кажа: «Я дарую табе». Але таксама Езус прыпамінае таксама і о справядлівасці, што калі мы будзем трымаць злосць, абіду, недараванне правін другім, бо таксама мы крыўдзім іншых, чым я памятаю пра тыя крыўды, якія я учыніў. Калі я не дарую, то у вечнасці я таксама буду непрабачаны праз Айца Нябеснага. Просім жа нашага Збаўцы Езуса Хрыста, каб Ён учыніў нашы сэрцы падобнае да Яго міласэрнага сэрца, каб дадаў мне сілай даравання правін іншым, і каб мы прасілі пра прабачэнне за мае крыўды, прынесеныя іншым. Аман. Праз Езуса Хрыста узнясём нашы малітвы да міласэрнага Бога. Молімся за святы касцёл, каб ён быў у свеце знакам прымірэння і Божай міласэрнасці. Цябе просім. Молімся за крэдытораў, каб яны не забываліся, што самі з'яўляюцца даўжнікамі Бога і людзей. Цябе просім. Молімся за тых, хто не можа прабачыць бліжнім іх правіны, каб Езус даў ім сілы для прымірэння. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святой імшы, як падзяка Айцу Нябеснаму і Маці Божай за пражытыя 55 гадоў сумеснага жыцця,
з просьбай на далейшыя гады Божага благаслаўлення, апекі, Маці Божай і моцнага здароўя для сям'і Леакадзіі і Браніслава Кавалеўскіх, для іх дзяцей, унукаў і праўнука. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх нашых памерлых, каб збаўца прабачыў іхнія грахі і прыняў у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы ад сэрца даравалі нашым бліжнім іх правіны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, выслухай нашыя малітвы і навучы нас заўсёды прабачаць бліжнім і прасіць у іх прабачэння. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. О Христе, узнесла любов, живи у покорных чистых сердцах, и просим, скрухай наполняй, почуйте наши слова и думки. О наш лагодный Валадар, Тебе, Айцу Святому Духу, подяка вечная и хвала, няхай гучить нестомно. Амен. Подяка и вечная хвала, няхай гучить нестомно. Амен. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Хай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, прыймі ласкава дары, якія Ты сам удзяліў Касцёлу, і сваёю моцаю перамяні іх у сакрамент, які дае нам збаўленне праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. З Духом Твоим Угору сэрцы узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Вот на гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз свайго умілаванага Сына Слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляю Цябе усе адкупленыя і аднадушна благаслаўляю Цябе Твае святыя. Таму і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И за Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Єзу, у сердце Ты моим, радость избавления мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать и душу чистой заховать. Волю Твою завжди примать и душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпения поможи, вытривать у Твоей любви. У час терпения поможи, вытривать у Твоей любви. Открий мои очи, как бачить Єзуса, Його полюбив я, ближей стать имкнуся. Открий мои уши, как мог Його слухать. Открий мое сердце, познать дай Єзуса. Открий мои очи, как бачить Єзуса. Його полюбив я, ближей стать имкнуся. Открий мои уши, как мог Його слухать. Открий мое сердце, познать дай Єзуса. Молимся. Боже наш Ojcze, niechaj udzielu Świętej Komunii dać nam zbawlenie i umacuje nas u świetle Twojej prawdy, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niechaj Was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrysta. Дякуєм Пану Богу. Боже, злітуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наші очі в облік Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего
Езуса Христа, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Амен.